Вітанушкі, мае шаноўныя сябры. Сёння пятніца, сёння я вырашыў, што мы будзем гуляць у Евротрак сімулятар. Ну, па тыдню у нас так усё складалася, што вось на бягучы момант у нас заставаўся толькі Евротрак сімулятар. Адзінае толькі, прабачце. Ой, геймпаду трэнда ўжо. Ваш трэба новы шукаць. Як заўсёды мне спатрэбіцца вось так зрабіць, каб даведацца, дзе ж тая карцінка наша. Ну так, натуральна. Я, як заўсёды, забыўся пераключыць сцэну. Вось так павінна працаваць усё. О, усё працуе, добра, гук працуе, я спадзяюся. Супер. Мы на месцы, трансляцыя на месцы, так што можам пачынаць, правда? І так, як бачыце, злева ў версіі у нас знаходзіцца нашы задачы, якія мы будзем намагацца сёння выканаць усе 4, таму што штосьці з гэтага даволі цяжкае будзе, напрыклад, Mind the Lava. Я яшчэ не ведаю, як яе выконваць, усе астатнія плюс-мінус зразумела, бо яны дастаткова, ведаеце, празрыстыя для разумення. Вось, пачнем. О, я ж забыў, што тут тэма нават яшчэ заставалася яшчэ з Хэллоуіном. Так, што такое Big Brother? Гэта у нас дастаўка, простая дастаўка Whole Truck Chases. Не ведаю, што гэта, даведаемся трохі пазней. Пераключымся адразу на трэцюю, Not a Canoe. Гэтая дастаўка Service Boat. Я так разумею, нешта вялікае, звязанае з лодкаю. Апошняя мне вельмі спадабалася Мікеланджела. Гэта дастаўка проста з кар'еру мармуровага. Вось, ну і Mind the Lava, гэта трэба адведаць два гэтых вулкана, прабачце. Этну і Везувій. Я спадзяюся, на мапе мы іх знойдзем. Але давайте зробім прасцей. Спачатку мы знойдзем тое, што нам трэба по Big Brother. Правда, па-першае, наша задача гэта Whole Truck Chases. Так, Chases. І вось ён, дарэчы, трэба толькі будзе абраць дыстанцыю, на якую мы гэта будзем цягнуць. Слухайце, а чаму б нам не праехацца па Брытаніі? Па левым баку, усё такое, мне падаецца, гэта добрая ідэя. Я на страмах, можа, толькі ў самым пачатку, калі стрыміў, быў у Брытаніі, мы маглі бачыць то, як там усё арганізавана. Можа, хтосьці з Брытаніі даведае, наколькі гэта выглядае, маецца на ўвазе нежыццяздольна, як гэта ці па-сапраўднаму, так? Карацей, зараз мы паляцім у Лондан. Там схопім наш груз і пацягнем яго ў недалёкі горад. Як заўсёды, музыка у нас ідзе з каналу NCS, KL, Лондон. Вось так. Так, слухайце, я забыўся, што нам трэба штрак будзе змяніць. Усё. Давайте мы зараз яго адвязем, гэты груз, і зменім яшчэ трак. ВРВ вельмі хацеў Вольва, і мы дамовіліся на мінулым стрыме, што менавіта Вольва і купім самую топовую. Таму, карацей, везем груз. Ой, мать твою, я ж у Брытаніі, ёлы-палы. Я ехал на правый бок. Прабачце, гэта не паўторыцца. Тут аж троху інакш трэба ехаць.
Так, гляжу, 2 глядачі ўжо. Вітаначкі таму, хто далучыўся. Вітаначкі табе, шаноўны. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Так, ну і цягнем. Miła przejażdżka. Так, так, у нас цягач для гэтага прыстасаваны, трэба цягнуць. Ух, маць моя жанчына, які шырокі. А, кап цябе. А, вось ён у што і цягнуў, белаза. Ну, гэта не белаз, вы ж разумееце, але тыпу звыш важкія грусы, якія возіць цягач гэты. Паляха шырочэзны сабака. Чакаць, трэба будзе знайсці яшчэ кнопку на геймпадзе, якая адпавядае за пераключэнне камер. Клавіатуру не хочацца карыстацца ў такіх выпадках, але... Ой, так, мы з суправаджэннем нават едзем. Не тое. Гэта мапа. Гэта не тое. О, всё. Это просто назіраць. Управа, улева, крацей паўсюль. Боже, якая дарога у нас кепская. Ну, раноха цягне. Вы толькі паглядзіце, як яна гэта добра робіць. Так, мы ў Брытаніі, нам на левы бок. А то я вырашыў чамусьці зараз, што трэба адразу брацца. Так, упісваемся, упісаліся. Супер. Так, і... Я ледзь зноўку, карацей, не выехаў на сустрэчны пас. Вітаначкі, вырва, вітаначкі, шаноўны, прабач. Нават не прабачай. На халеру гэта ўсё. Я яшчэ трак не мяняў. Ты то бок цягач будзем мяняць вось пасля гэтай дастаўкі. Добра, што ты тут. Будзем мяняць на Вольва, як з табой дамовіліся ў мінулы раз. У нас сёння ззяе сонца. У нас таксама выйшла сонца. Акурат вот зараз з'явілася першая праменьчыкі ў комнаце. З раніцы яшчэ ўсё было шэрае, такое з невялічкімі такімі праталінамі, але ўжо прайшло колькі? 1,5 гадзіны, так, калі я быў на вуліцы, то ўсё стала сонечна і прыемненька. Несусь як трэба, і я несусь. Вітаначкі, божак, вітаначкі табе. Ты там на выходных уже з гасцямі дамовіўся, уже там шашлык, башлык, памідоркі, перчыкі, ўсё гэта будзе, я так разумею, не? Вожак, слухайце, а вы з сябрамі сустракаецеся недзе там, каля мора? На нейкае мяса? Мне падаецца, гэта добрая ідэя, я б хаця б раз схадзіў бы. Не, шашлык... Чаму? А чаму не? А што не так з шашлыком у вас? Не, гостя веганка. Ха-ха-ха. А у меня жартик есть. Про веганку и вегетарианство. Хочешь, распавяду? Карацей, пытаннечка. Калі з высокай гары вегетарыянец і веган скокнуць уніз, то хто пераможа з іх? Ёсць адказ у цябе. Хто пераможа? Jedź prosto. Пераможа мясаед, бо ён не пераможа грамадства. Толькі грамадства ў гэтым выпадку перамагае. Я калі што чуў на арыгінале па-ангельску, так, там хлопчык распавядаў яе. Вось. Бляха. Здаровы сэнс не. А да сяго гэтага толькі выйграе грамадства, калі і веган, і вегетарыянец скокнуць з высокай скалы.
Что такое? Скот? Не за страх. Ну, чекаем. Па-ангельску, канешне, гэта гучыць больш як гэта натуральна. То бок там ўсё ж такі словы маюць сэнс больш шырокі, напрыклад, чым у расійскай ці ў беларускай мове. Вось, і сапраўды вось гэтая двусэнсоўнасць яна гуляе значна большую ролю, але ўсё роўна жарт вельмі добры. Прабачце, калі хтосьці з вас вегетарыянец ці веган, гэта проста жарт, я нічога супраць вас не маю. Society. Так, society. І пры гэтым пры ўсім яшчэ тут трэба дадаць, што нават калі сітуацыя такая, тыпу, абодва скочуць, і з ангельскага who wins, яно гучыць, тыпу, хто першы, напрыклад, дасягне зямлі. Яно таксама мае месца. А, ну, калі ты кажаш, што хто з іх пераможа, ну, адразу ўзнікае пытанне на беларускай, тыпу, ну, а ў сэнсе пераможа, у чым пераможа? І калі ты ўжо будзеш удакладняць, што хто першы дасягне зямлі, то гэта ўжо іншы сэнс, ужо жарт не працуе. Ух, бляха, 58 км на гадзіну, ляцім з такім шырачэзным грузам. Дарэчы, Вожак, бачыш, што мы цягнем ці не? Бо я ўпэўнены, што ВРВ ўжо разабраўся, што я тут цягну. О, якае паскудства. Trzymaj się lewej strony, a następnie idź dalej. О, Белаза, карацей. Jedź prosto. Так, тут униз. Каб толькі гэтыя знакі прыдарожныя не зачапіць ніяк. Я яшчэ ўзгадаў, бляха-муха, з табою падзяліцца, магчыма, ВРВ таксама будзе цікава. Пазаўчора я паглядзеў фільм, нечакана добры. Не чакаў, я сапраўды думаў, што гэта будзе просценькі нейкае кіно такое, а яно аказалася і прыемным, і добрым, і проста і глыбокім, і псіхалагічным. Ой, проста. Такое задавальненне атрымаў, калі прагледзеў. Магчыма, ты іх глядзеў, карацей, кіно называецца «Миссис Харрис едзе ў Парыж». Миссис, падаецца, не мисс, а миссис. Так, а нам трэба змяніць пас. Trzymaj się prawej strony. Нам неяк трэба паціснуць гэтага. Idź dalej prosto. Галоўнае пытанне. Якое галоўнае пытанне ў цябе? Давай. Jedź prosto. Ну перакідвайся, што такое? Чаму? Што ты ўстаў тут? Я зараз паеду без цябе. Ты вось так хочаш, каб я стаў, ці што? Поехали. Дуду, чуєш? Так. Я зрозумів. Комусь дав пису. Та поїду без вас туди.
Непатрэбныя вы мне. Стаіць бляха на гэтым пасе. Цікава, я даеду так нармалёва? Вітаночки, Анюта. Так, пасігналіў, так. Медзіцкае галоўнае пытанне даехала. Там фільм пра тое, што і даехала, і назад павярнулася, і карацей. Кіно вартае таго, каб прагледзець. Вельмі шчыльненька, вельмі пільненька, каб усё зразумець, нічога не прапусціць. Што вы далёка ад машын суправаджэння, і мне трэба будзе стаяць чакаць яе, ці тэлепартаваць будуць куды-небудзь. О, слухайце. Я зараз хіба што мандат атрымаю за тое, што занадта хутка еду з такім грузам. Журналюги? Папарацы. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Як скажеш, дівчина? Jedź prosto. Не, конечно, слухайце, лепш, каб механіка была, што калі я так адрываюся ад машыны суправаджэння, то каб яна проста перада мною з'яўлялася праз некаторы час. Ну, перада мной і за мною. Халера, курва, хто цябе пусціў на гэтую лінію? Я ж еду, я тут галоўны. Ты павінен мне звольніць гэты шлях. То выехаў ён на шашу. Паказаць цябе, Анюта, што мы цягнем ці не? Вось такая вось хірабора. Зараз, о! Все, 2 паса заняли, едем спокойно. А гэта цягач, які цягае вялікія грузы тыпу ў Белазу. А далей па 5 лет трэба ехаць, боже ж мой. А як мы упішемся там? Мышы доўгія і шырокія. Ну, спадзяюся, што гульня не хлусіць і не падманвае, і мы спакойна там праедзем. Дарэчы, ВРВ, бачыш, нічога пакуль не піша. А мы праехалі 42 кіламетры, 45 нават. Можа, пафіксілі? Так, давайте хамуем потроху. Ой, мать, тут и справа, и слева. Давай сюда влево больше. Так, ну справа не шапляемся, гэта добра. Злева пакуль няма перашкодаў. Вось тут ужо ёсць. І...
Упісаліся? Упісаліся? Пройшли. Супер. Професіональ. Я ж гуляв 2 гады таму. Так. Я так само зразумеў. Што ты ж даўно гуляў, магчыма, і змянілись. Не, ну гэта круто. Гэта вельмі добра, калі яны такія змены робяць. Каб нічога не перашкаджала геймплею. Ну, ўжо хуценька даедзем, дарэчы, вось ужо сцяжок лунае наперадзе, на мінімапе. Так, я, бляха, з-за сонца не бачу там у правым люстэрку нічога. Ды і ў левым таксама. Занадта слепіць. Дарэчы, а куды мы прыехалі ў Ліверпуль, не? Што гэта за место? Фелікстаун. Гэта не Ліверпуль, гэта Фелікстаун. Так, кольцо напереди. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Супроводжения нема, элементы стоять. Тихо. Zjedź z Захутка. ronda. Сюди. Так. Зараз мне падалося, ці вось гэтыя штукі чырвоныя, ну, якія выступаюць за межы грузу, яны не маюць фізічнай калежн мадэлі, карацей. Skręć w prawo. Морочка тут. Kolejna trasa za nami. Тиши. Ты, бляха, ну, камера. Готово. Е-бой. Мы виконали Big Brother. Одразу отметим. Так, выдатно. Это было просто. Нічого не сказаць. Так. Працягваем. Трэба зараз нам купіць трак. Дзе ён? Сервіс. Драг-дилер. Так, Volvo. Давай тут. Ты пра вось гэта калісьці казаў?
XL 294 и есть 225. У нас тут кольки бак 1400 и тут 800. Я б, конечно, это больше хотел на самом деле. 750 хорспауэров. Shift. Все равно это менять. 600. А тут 750. Что за холера? Глобтротер. Так. Давай вот это возьмем в таким выпадку. Чему гараж? А я хочу на им ездить. Я хочу ездить на им. Эй. Брать все ж таки некий гараж. В Италии, мне подается, у меня не было працовников. Тиворшни. О. Сенсі, не. А чому менавіта гэты на 800 літраў? На імпринт чоткі ёсць. Ти бажах на меха-муха. О, у Дебрецен. Супер. Так. Ляцім у Дебрецен у таким випадку. Будемо зараз міняти. Де він? Ось він. Газуй кастомізувати. Добре. Як скажеш. Трак. Трейлер гараж. Так, где наш Дебрецен? Дрезден, Дуйсбург. Ось Дебрецен 8. Ну что такое? У нас не хапило радиуса поворота. Что так? Что за шасси на им? Ты про гэты трак, до речі? Я сподіваюся. В Вроцлаві, так? Нам сюди. Ой, ліхтари ж треба подробити. Для супертяжких грузов ён? Чому? Його ж 600 этих конских силов. А у того було 750. А, ти маєш на увазі, що шасі у його для важких грузів. Так. Customization. Давай. Кабину не. Кабину покидаем то есть самое шасси. Heavy Cargo. Ну нехай, добре, давай так. Так лепш. iShift. Чим адрознювання, ну ось гэта, бачиш, гэта лепш. Так, тут поки що нічого не будем. Принт шукаємо, який ти казав. Wolf Knight, ось гэта. О, прикольно, до речі. На зеленому. Мені подобається.
Heavy Duty Polish Фермер. Гэта для фанатаў Фенрир. Фанатаў God of War. З ваўком. Не, мне гэты больш падабаецца. Во. Суперскі. І колер зялёны. Ці вось гэты светлы. Светлы таксама неблагі, слухайце. Фенрир, ну... Не, ну Фенрир гэта для, я ж кажу, для фанатаў God of War. Вам які больш падабаецца? Зелёный топ, шэрэне. Тут жа ж можна так, напэўна, змяніць яшчэ, бачыш, пафарбаваць крыцы. Ну, зелёны прикольны, сапраўды, вельмі добра выглядае. Я карацей за зелёны. Ніхто не супраць? Шэры на шашы плохо відаць. Ну, так, магчыма, так. Што тут у нас такое? Ой, не. Гэта дакладна мы не будзем. Гэтае паскудства нам трэба, не? Не хочу. Так, гэта не. А во, вось яна. Машынку абавязкова паставіць, якую мы здабылі. Люстэрка такое-сякое. А дзе, чакайце, моя бубачка такая зелёная? У мяне ж была. Тут нема бубочки. О, ось так лепей. Усё. Я задоволений. Не хочу. Мне аккурат такі шэры падабаюцца. Як тут паглядзець сабе? О, бачыш, які прыгожы? Сапраўдны скандынаўскі. Так, давайте, ўсё. Мы на Вольве. Максимально запампаваныя на магутнасць і грузы. Давайте наступна зробім Not Econoe. Сервис Boat, карацей, будзем шукаць. Дзе ён, гэта сервис Boat? О, так. З Бельгіі ў Нідерланды. Гэта неплохо. Тут 25 касиков. Зато мы по морю поедем. А давай. У Трелеборг нам треба будем. Летим у Трелеборг. Ой, не туди. Так, бляха, у Трелеборг ніяк. А што у нас там каля яго? Бляха-муха, дзе ты? Вось ты. Мальме. Трэба ў Мальме. Мальме, ось я.
Так, мы не уписываемся, тому придется не у 2, а у 4 рухи. Зараз выязджаць з усіх сваіх гаражоў. Так, мы у Европе. Мы зараз по правым баку будем ехать. А то, калі вы не бачили пачатак стрыму, то я забыўся, што я ў Брытанію тэлепартануўся і выязджаў на сустрэчны пас. І проста ў борт якомусь там на гэтым жоўтым цягачу бам! Не гледзячы. Так, наступний. Ось сюди нам. Ух, у люстерку справа, зліва поглядіть, якое небо пригоже. Да і справа неплохое. Так, а колькі на гэтым шасі яно развівае хуткасці. Вельмі цікава. — 129, 100, ну, достатково, 131 было. Так, у цябе ў салоне нават навігатор ёсць? Так, я бачу, такі на кожным цягачы ёсць. Ён просто часам не, як гэта, бляха, не трапляе на асноўны экран, бо яго перакрывае мінімапа гэтая вось. А так я на кожным цягачы. Калі па салоне галавою круціць, то заважыш. Так. Ось сюди мне. Так, ты побережись, а то гэтая херовіна сверхгукавую возьме, а потым не спыніш. Ну, не, ну праверыць-то трэба. Праверыць заўсёды трэба, асабліва вось калі ёсць магчымасць. Так, and driving. Што мы там цягнем? Да гэта проста вялікая лодка. І ўсё? Проста вялікая лодка. Ай. Цэлае дасягненне для яе зрабілі. Ну, не такую вялікую, але, ну, прыблізна, плюс-мінус. Я ўжо цягаў. Яна, правда, была блакітная. Фары мне падабаюцца на Volvo. Вось гэтыя кутнічкі такія. Ну што, мы без суправаджэння, правда ж? Мы самі... Ой. Па-перша, ліхтарыкі. Па-другое, вось гэтыя выцірачкі. А не, суправаджэнне ёсць. Ну, няхай. Гэта не трагедыя, калі што. Ой, так, вы прабачце мяне, мне трэба завесіць все ж таки акно, бо я нічога не бачу. Выбачаюся, за 2 тыдні, бляха, першыню сонца выйшла, бляха, а мне трэба тут
Разумееш, завешваць яго, бо інакш не бачу нічога на маніторы, калі ноч. Skręć w lewo. А чаму такія выцірачкі маленечкія ў Вольвы? Я ўжо і забыўся. Na rondzie zjedź pierwszy. Ой-ой-ой! Што вельмі добра ў Вольва, гэта я зараз яшчэ і прыгадаю, убачыў, што яна піша, колькі ў мяне засталося паліва ў баку, літаральна па літрах. Вось справа, бачыце, скаля гэтая, справа ад спідометру. І пры гэтым яна яшчэ разлічвае, на якую дыстанцыю мне хопіць гэтага паліва. Тыпу, зараз на 2500 кіламетраў 800 літраў хопіць. О, Рэйвен, прывітанішкі табе. Нож прыгожая. Цябе ўчора, дарэчы, не было, а ўчора былі зомбі ў Call of Duty. Мы скончвалі гэтую частку. Няшчасную. Так што, калі будзе настрой, паглядзі. Там дабавілі хорару нечакана. Silent Hill'аўскага. Так, а я табе казаў, што машына агонь. Я б сказаў, заябісь. Не, ну я ж ведаю, што... Так, чакай. Я ж ведаю, што Volvo топ, таму што я пачынаў кар'еру тут на Volvo. У мяне першая машына новая, якую я купляў сабе, была Volvo. Але самая танная, там за 115-117 тысячаў, якая. Не пашкадаваў ніводнага дня. Вось, і гэта сапраўды вельмі зручна, з гэтым палівам, з гэтай адлегласцю, што яна разлічвае гэтак далей. Потым я доўга яшчэ прызвычайваўся да іншай машыны, калі ездзіў, што трэба неяк асэнсавана ехаць, бачыўшы гэты, колькі паліва ў мяне, арыентуючыся выключна на, вось бачыце, на навігатары з правага боку ёсць іконка паліва, вось гэтая жоўтая. То бок, калі яна, напрыклад, ужо там унізе, то разумеў, што трэба ехаць на паліўную станцыю запраўляцца. Вось, на Volvo ўсё прасцей. Бачыш, што ў цябе расход такі, колькі паліва засталося і ведаеш. Дасягнеш ты мэты ці не? Куды ты мяне цягнеш? Што такое? А, ну так, яны ж па правілах ездзяць. Я думаю, што такі медленны? Так. Хочу сабе Volvo. А, V90, а я хочу XC90. Мы нават з жонкаю, калі разглядалі куплю машыны тут у Польшчы, арыентаваліся на XC90 2004 году. Але потым перадумалі, бо узважыўшы за і супраць, вырашылі, што лепш купіць больш танную машыну такога ўзросту прыблізна, зэканоміўшы, бляха, больш за 20 тысячаў злотых. Кнопка нітра, кажа Рэйвен. Я ведаеш, як у сапраўдных добрых фільмах, курва, ноч, і мы ноччу едзем праз гэты мост. Ах ты ж. Ай-яй-яй-яй, тут прыгожа, калі што на гэтым мосце ў дзень. Бо мора. Паглядзіце толькі, вось бачыце гэты гарызонт. І там, і тут. Ой, гэтыя еўрапейцы з сваімі правіламі, што трэба ездзіць выключна ноччу з такімі доўгімі грузамі. Ну, паглядзіце, ну колькі губляецца прыгажосці. Сабакі. А там яшчэ заўважылі, што самалёт сядаў, бо гэта аэрапорт. Мы зараз знаходзімся куды не туды ты. Рукі-крукі. Вось, бачыце, дзе мы едзем? Карацей, тут вось каля Капенгагену ёсць аэрапорт, там вельмі часта самалёты сядаюць. Мне вельмі падабаецца гэтая мясціна. Так,
Прабач, Рэйвен прапусціў. Я заўважыў, што калда зноўку і не знайшоў сілы завітаць. Выбачаюся. Не, сапраўды гульня гаўно. Я вельмі шкадую, што набываў яе за поўную вартасць, за поўны кошт, а не купляў у гэтым геймпасе. Яна проста не варта гэтых грошах, а не цэнтаў. Калі б яна каштавала прыблізна там 40 злотых, окей. 12 гадзінаў геймплею гісторна і, ну, кампаніі. За 40 злотых няхай. Пры гэтым такі нязграбны, без гісторыі, без якойсьці-небудзь логіцы. І, карацей, брыдка адным словам. Вось. А за 360 злотых. Вы, конечно, я, конечно, выбачаюся, але аддайце мои грошы назад. Гэтая гульня гэтага не варта. Эсбек. Оденс. Таму гуляй у хорары, у любым выпадку кранаюць пачуцці. Ну тое, што яны так, на дрыст прабіваюць гэта фактычна. Мне патрэбная Рэйвен гісторыя. Я люблю гісторыю. Цікавая. Калі яшчэ і добрая гісторыя, то удвая цікавей. Просто хорор гэта не тое, што я шукаю у гульнях, да і ў прынцыпе ў жыцці. Прыехалі ў Данію, а тут дождж скончыўся. Гэта быў мост паміж Капенгагенам і Мальмё. Так. Пачынаўся добры серыял «Мост», а я не глядзеў такі серыял. А што за ён? Распавядзі, калі ласка. Файны, хутчэй за ўсё. Ой, я не глядзеў, а пра што серыял «Мост»? Можа, Анюта глядзела? Анюта, ты тут? Ты ў мяне серыяльшчыца, тая яшчэ. На гэтым масту роўна пасяродкі знайшлі труп. І што? Ну, бывае. Гаўно здараецца, як кажуць. Так, труп пасяродку, таму невядома, хто павінен... Расследаванне альбо Копенгаген. І тыпу яны канфлікт такі мелі, на каго спіхнуць гэта ўсё. Міжнароднае забойства. Ну, прикольно. Avoid possible crash. Ну, фактычна я разумею, што гэта розныя дзяржавы, ўсё такое, і ў кожнай сваё міністэрства юстыцыі і гэтак далей. А дарэчы, ВРВ, ты ж юрыст. У такіх выпадках, калі здараецца нешта у міжнародных водах ці на міжнароднай тэрыторыі, то як справы вырашаюцца? Мне ж падаецца, у такім выпадку грамадзянства неяк вызначаецца гэтага грамадзяніна, які загінуў, не?
И так повинны расследоваться. Ну поехали, ну блин, ну что такое? Другий раз уже. Просто стоїть. Ціл сраку, ну, щиро кажучи. Тоже мне, бляха, супроводжальна допомога. Став стоїть собі, йолоп дурний. Так, куди він? Куди? Зліва чи справа? Ага. Зліва нельга, там крест. Давай сюди проїдемо. To follow the route, you can load a checkpoint or cancel load checkpoint. Зрозуміло. Ось зараз мене не пустили. Минулий раз не дали проїхати. Поехали, бляха-муха. Только зупинися там недзе, я тебе собака по... скину с дороги как-нибудь. Стена на стену. Не, я так не думаю, Рейвен. По-розному в міжнародних водах вирушають по громадянству судниці корабля. Вось. А калі вось на мяжы? То бок паміж краінамі ж заўсёды ёсць нейкая нейтральная паласа. Можа там ОАН павінна нешта рабіць, не? О, у гэты раз ён спрацаваў. Паскуда гэткая. Автопас. Мультипас. О, яшчэ адзін мост, які мне падабаецца. Асабліва ў дзень ехаць, бо ён уходзіць ён туды пад ваду ідзе у тоннель. Так, хіба што яны штосьці можуць? Яны хто ты маеш на ўвазе? Як казаў Балаганов, сабралі вялікую купу чыноўнікаў, бюджэт папілілі, і на гэтым усё. То бок, ну хаця б бюджэт яны зараз піліць могуць, разумееш? Чакай, трэба ж яшчэ неяк сваю гэтую заклапочанасць праявіць. Гэта ж, напэўна, за апошнія 20 гадоў гучала, ну, прыблізна, не, да, нават 30 гадоў яны сваю заклапочанасць праяўлялі. Вось акурат, калі скончылася вайна ў Югаславіі, памятаеце? Гэта хіба што апошні раз, калі ААН нешта рабіла. Апроч заклапочанасці. Нешта, ведаеце, вы нас хвалюеце вось сваімі дзеяннямі. Ай-яй-яй, не хвалюйце нас, калі ласка. Добра. Вы не хвалюйцеся, я сам усё тут зраблю па-ціхаму. Вырашаюць, што ўсё ж такі на чыім баку цела. Тыя і вядуць. Тыпу, чакай. Як у кёрлінгу, яны бяруць прыладу такую, ад адной межы да другой вядуць. Такой перпендыкуляр будуюць. І вось, куды цела бліжэй, да якой мяжы, той адпавядае за расследаванне. Неяк так? Плюс могуць вырашаць праз дамовы аб памежным кантролі з боку дзяржавы. Ну так, яны ж амаль усе дзяржавы паміж сабой маюць дамоўленасці. Сапраўды, хутчэй за ўсё менавіта так і ёсць.
Паглядзіце, дарэчы, на руль, звярніце ўвагу. На стэрно, прабачце. На стэрно Вольвы. Бачыце, якія самыя вялікія кнопкі? То бок, на што дызайнер звярнуў большую увагу кіроўцы? Гэта тэлефон? Узяць і пакласці трубку. А таксама дадаць і збавіць гук у стэрэасістэме. Тыпу, гэта не трак, гэта тэлефон нейкі. Так, гэтыя кнопкі усім зразумелыя, ну... Не, ну гэта проста дызайнерскае рашэнне такое, тыпу, што найчасцей выкарыстоўваецца кіроўцаю, то і робіць больш зручным, вялікім, гэтак далей, каб ты, нават не гледзячы ў гэты бок, мог націснуць проста, як гэта, тактыльна накіроўваючы сваю руку і пальцы. Вось. І тут бачыш, на гэтых месцах, дзе заўсёды пальцы ў кіроўцы могуць быць, калі ён едзе расслаблена і спакойна, тэлефон, бляха, і гук. Клас. Чым гэта дальнабойшчыкі займаюцца за стырном, а? Ім яшчэ за гэта грошы плацяць, каб яны па тэлефону размаўлялі і музыку слухалі. Тыпу, каб не парушаць заканадаўства на выкарыстоўванне тэлефона за стырном? Не, ну, гэта ты пра hands-free проста. Гэта зразумела, што я забаронена выкарыстоўваць тэлефон такім чынам, каб рукі былі занятыя. Трэба, каб былі вольныя. І ты сачыў за дарогаю. Дарэчы, памятаеш, магчыма, калі ты дзівіўся, бляха, глядзеў шоу Top Gear у BBC, калі яно было яшчэ з Вялікай Тройкай. Вось, там яны вызначалі, а як гэта кіраваць машынаю, калі ты карыстаешся тэлефонам, ці hands-free, ці ўвогуле без тэлефона і ўсё такое. А можа гэта быў 5-я перадача, Fifth Gear, таксама не BBC, а нейкі іншы канал там, но брытанскі. Вось, яны рабілі гэтае даследаванне такое аматарскае, безумоўна, ніякай навуковасці не было, амаль што. Вось, але даказалі, што нават з улікам таго, што ты выкарыстоўваеш прыладу hands-free, у цябе увага адцягнута ад дарогі і на 20% больш ты робіш гэтых, ну, не апасных рухаў, ці як гэта лепш сказаць, неакуратна, вось давай так, неакуратных рухаў, то бок памылак і ўсё такое. А ў параўнанні тэлефон hands-free, там розніца была тыпу 10 ці 5%. Нешта такое. Не сутнасна, карацей, змяняла сітуацыю hands-free. То бок, калі ёсць у вас магчымасць не размаўляць па тэлефону за стырном, не размаўляйце, калі ласка. Гэта небяспечна. Давай уже, перакидывайся, бляха, едзі ён. A następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Front escort is going to warn other drivers. Adapt your speed to avoid possible crash. Добре. Як скажеце, так і будем робіць. Так, у нас напереду 73 кілометри ще. Уже раніца прийшла, а ми мости усе проїхали. По Данії тут шуршим.
на мора не паглядзіш. Jedź prosto. Ой, я зараз побачив, що у мене налади чату не то стоять. Треба буде довести зараз. Змінити. Тише, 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 спокойно едь. Куда ты летишь? До речі, я ж після того, як розчарувався у Call of Duty учора, то я вирішив у таких випадках більше не користатися своєю насамрэч дзіўною логікою, яка згубила мне 320 злотых. Вось. Я набыў себе геймпас. Вось так вось. І наперадзе у нас, конечно, наступным тыдні з'яўляецца Stalker другім, які доступны в геймпасе. Там яшчэ будзе Microsoft Flight Simulator 24 таксама. І што вельмі прыемна, напэўна, будзе пачуць Анюце, там будзе Cities Skyline. Мы таксама яе пагуляем. Карацей, 3 гульні ўжо ёсць. Дарэчы, яшчэ ўзгадаць трэба, што ў пачатку наступнага году, 25-го, там будзе выходзіць Evolved. Гэта RPG-шка ад Blizzardаў. Ад студыі Obsidian, якая рабіла Elder Scrolls, калі хто не ведае. Таму будзе цікава пагуляць усё гэта. Карацей, на 3 месяцы гэты геймпас ён дакладна акупаецца. Будзем глядзець, як будзе далей складвацца сітуацыя. Але ўсё роўна шкада, што грошы згубіў. Курва, з гэтым Call of Duty. Сапраўды Call of Duty. Тут пытанняў няма з гэтым. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, проскочили тут. І тут проскочили, і тут. О, выдатна. Професіянальна. 16-15 километров засталося уже до кропки метовой. О, до речі, а що гэта я зараз тільки заважив на стойці, бачите? Нейкая Nokia 3111. О, блін, бачите, ось по центру вона зараз. Где Алексей наш? Дальнобойщик. Есть он тут, нема. Как распавёл, что это такое. Зачахил. Zjedź z ronda. Гэта хардпойнт усяго. Ну так. Усё ў гэтым цягачы трымаецца на гэтай праладзе. Тэрмастат? Можа быць. Сапраўды падобны. Стрэлкі ў правы бок, у левы бок, вверх-уніз, тыпу рэгуляванне тэмпературы ўнутры. Ну, я так разумею, клімат-кантролю тэрмастат, бо тэрмастат езжаш на рухавіку на самім. І ён там 100% па-іншаму выглядае. Я яшчэ забыўся, з'яўляецца у нас фармінг-сімулятар. Во што яшчэ будзе у бліжэйшым часе. Але гэта я ўжо
Питання буду вирішати на наступному тижні. Не зараз. Skręć w lewo. Єбой. Приємненько, до речі, було. Насамрэч, ні кроплі не горш за Реноху цягнув. Гэты цягач? Я хоць правильно еду? Да, ні халера неправильно. Треба было больш улево брацца. Так. Так і ёсць. Поехали назад. Ой. Ось гэта я крутануў. Так, зменяем вид. Давай. Да что за паренши тут такие, ну... Гульня. Каб цябе чэрцы дралі. Распрацоўшчыка гэтай камеры. Оу! Not a big problem і not a canoe. У нас два досягнення. Ні халери собі. Чакаць трэба адзначыць. Not a canoe добра. І not a big problem з'явілася яшчэ. Ну гэта выпадкова. Гэта выпадкова. Я не намагаўся гэтага зрабіць так. Адразу адзначаемся. Адразу пішам усё так. Вось яно не тое. Сюды. Так, так, так. Тут ёсць, гатова. Агульны падлік ёсць. 3 штукі трэба дадаць. Бо 48 у нас. А, якая прыгажосць. А просто увогуле. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто лепшы з найлепшых. Так. Так, так, так. Continue. Present continuous. Памятаеце, такое было. Так, чуеце колькі стомленасці? Ой, мы уже амаль стомлены. Давайте знойдзем зону адпачынку. Где мы тут? Эсберг. Эсберг, Эсберг. Ось сюды. Аккурат. Поедем, поспим троху. Ён зрабіў 2 ў 1. Ось так вось. Як ты там кажаш заўсёды? Разуменне багацьох працэсаў і досвед. Дарэчы, што нас сёння чакае ў SnowRunner з табою? Стоп, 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 стоп. Вось сюды. Супер. Жук. І спаць. Готово. Так, колькі у нас? 15 гадзіна. 15 гадзіна выдатна. Наша наступная задача Мікеланджела. Што гэта? А, гэта не тое. Мікеланджела, нам трэба будзе мармур прывезці. Ой, куды я лезу? Боже, што я... О, шматзадачнасць не маё. Нам трэба з мармура мармур прывезці. Куды-небудзь увогуле. Блядь, як яно гэта месца называецца? Церара. О, Цера.
Так, у такім выпадку ведаеце што? Церара, дзе гэтая Церара? У Італіі знаходзіцца. Кантара, Мессина, Вилья Сан-Джованни, Катанцаро, Таранто, Бари, Наполе, Кассино, Пескара, Рома, Терни, Анкона, Флоренция, Ливорно, Джино, Ницце, Парна, сучара какая-то, пробачте. Судзара, напевно так. Пам'ятаєш, ти можеш проїхати по 4 заїздах. Так, ми це будемо робити. Ми будемо робити це, не переживай. Ось наш Рим, ми будемо тут їздити, кататися, глядіти. Так, питання. Де ж гэтая Карера? Може Карара, а не Церара? Царара. Кварі, давайте тоді от з таким кварі. Square. Не, это все не то, это кварі. Так, як знайти то, що нам треба, бляха-муха. Гэта не назва фірмы, разумееце? Гэта назва, не назва грузу. Вилла Сан-Джованни. Катанцаро, ACL. На поўначы гэта. На поўначы. Ну, дакладна гэта не будзе, вось тут, дзе былі мы. У Турыне, у Вероне. Гэта ўсё іншыя дарогі. Болонья, Судзара. Зомер нейкі ўвогуле незразумела. Да Болоньі гэта адносіцца, так разумею. Парма. О, нейкі Марма. Марма штосьці такое. Вось гэта можа быць, мне падаецца. Што ў Джэнуі? А, гэта оно і ёсць? Вось гэтае, так? Супер, то бок нам з Пармы трэба туды даехаць. Окей. Парма. Як да цябе даляцець? Так, выйдзі. Quick travel. Ха-ха-ха, мы сюди не перенесемся. Треба купляти в таким випадку гараж у Пармі, мені подається. Garage purchase. Genoa, Флоренція, Ліворно, Болонья. Угу. Так. В таким випадку давай так. Окей. Зараз визначимо, у які з гэтых гаражоў мне лепей за все переехать. Окей. Та бляха-муха. Флоренция, Ливорно, Болонья. Ливорно. Правда? Полетели у Ливорно.
Лиш Линц, Ливерпуль, ось на Ливорно. Znaleziono sygnał GPS. Паціху, патроху мы Італію ўсю вывучым. Але я б хацеў гэтыя вось подружы па Італіі, каб адкрыць усе гарады, адкласці на потом. Бо гэта такі кшталт задачаў, які робіцца не адзін стрым звычайна. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć. Як кажуць, пачынаем з простага, заканчваем на складаным. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Смецце, смецце, смецце. Бачыце, Італія? Адразу смецце на ўзбочыне. Так, тут направо, так, потом направо. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Trzymaj się lewej strony. Так, 104 кілометри до мармурових наших краніцаў. Гэта, конечно, не аўтабан, але, я спадзяюся, 137 ці 9 у нас атрымалася, правда, на мінулай машыне, на рэношцы зрабіць гэта. 122 пакуль. 130. Так, наперадзе паварот. 139, 140, 141, 2, 3, 4, 5, 6. Ух, самолет, ёпта. Давай, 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 давай. 149, кстати. Усё, уперлася. Ну, гэта рэкорд. Пакуль што гэта рэкорд. 150 км на гадзіну амаль што. 149, калі быць дакладней. По вясковых дарогах зараз поедем, чакай, телепас нам патрэбен. А 11 евриков. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, мы у тоннель.
тунель, так. Na rondzie zjedź pierwszy zjazd. Так, ну мы ўжо блізка. Пакуль што не бачу ніякай фотазоны, каб можна было сфоткаць. Просто такая вясковая мясцовасць. Глядзіце, тут у яго камені ёсць на двары сваім, каля хаты. Ён што, з працы крадзе, ці што? Злачынец такі. Ці ён проста бярэ працу дадому? Як гэта? Авертайм не аплачваюць, але да хаты браць працу прымусоўваюць. Не, прымушаюць, вось так. Прымушаюць. Ой-ой-ой. А што так тут сцісла-то? Вузенька, бляха. Як у дзеўчынкі. Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo. Стоп. Я хачу на гэта паглядзець. Ой-ой, ой-ой-ой, ух, музы залез. 100%. Не, нічога асаблівага. Поехали, дудзіш. Амі, вітаю цябе, вітаю. Skręć w prawo. Ты упершыню на хіба што на стрымы, не? Чекай, гэта што у нас тоннель прарыты акурат у мармуры? Ого, Się do skrętu w lewo. вось гэта італьянцы замарочыліся. Skręć w lewo. Бляха, я все забываюся чат пераключыць. Чакайце. Чакайце, пакуль я пры памяці трэба гэта і зрабіць. Так. О, вось так лепш. Так, нам сюды. Ну што, паглядзім кат-сцэну, што яны тут наздымалі. Цікавага. О, і музыка, да рэчы, падыходзіць, мне падаецца, для кат-сцэны. Carrara Marble Quarry. Рэстарацыя ў іх ёсць на тэрыторыі, вы паглядзіце, не сталовая, а рэстарацыя. У сэнсе, мне не падалося, там Рено на паркоўцы стаяла, быць не мога. Як гэта? Ні Фіат, ні Альфа Ромео, ні Феррари, ні і што там чакаў іх? Ламборгіні? Ламбер-бамба, як кажа мой сын. А Рено? Тьфу, неверагоднае нешта. Выдатна. Што у вас ёсць? Давай, на дастаўку. У Флоренцыю і у Зальцбург. Мне падаецца, у Зальцбург лепей.
Правда? А чаму гэта? А мармур? А чаму гэта мы тэхніку нейкую павязем? Давай мармур. Ось сабакі. Так, канешне, давязем, божа. Будзеш мне распавядаць, хвалюецца ён, што мне не хопіць магутнасці, каб завесці гэты цяжкі груз. Так, дзе ў цябе тут перад? Вось там, з таго боку. Чапляемся. Ну что, напереди 800 километров шляху. Поехали. Поехали, бо это будет долго. Мы аж у Австрию едем. У Зальцбург. Я ранее казал, там свиней умеюць вырошчваць. Інакш чаму асацыяцыя ўзнікае менавіта з салам. Правда? Як бы яго перакласці на беларускую, калі у корань паставіць сала? Салаград? Это, калі што, выбачайце, у мяне гумар такі. Насамрэч я ведаю, што гэта ад соль. Я не разумею, у мяне ліхтары працуюць, ну, індыкацыя ёсць. Я нешта не бачу адбіткаў ніякіх на сценах. Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo. Ой. Занадта хутка. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так. Паліва на 2000 кілометраў. Добра, Александр. О, Солігорск. Так, па-нашаму Солігорск. Сапраўдная назва гэтага гораду. Я так яго і буду зараз называць. Солігорск. Толькі аўстрыйскі. Так, паколькі мы едзем у Аўстрыю, то ў нас будзе Альпы. Мы будзем праязджаць праз Альпы. Гэта прыгожая месцына, калі што. Будзе нам што паўзірацца. Давай, круці, што ты не еў сёння? Вай, перавязаўся ён ззаду, там ужо мандаты выпісвае адзін за адным. Менты яны нават у гульні, менты. Ой. Цішай. По нейкаму серпанціне нават будзем падымацца. Горы.
Як гэта ўсё прыемна. Не на цігачы, а пешшу гэта супер па гарах хадзіць. Вось я нанімаю, я б яму пазайздросціў ад шчырай душы, ад усёй. Ад усяго сэрца. Бо чалавек столькі гораў прайшоў сваімі нагамі. Так, мы уписываемся увогуле, уписываемся. Цікава, каму ў галаву прыйшла ідэя, каб знакі гэтыя рабіць не чырвонымі, а чорнымі. Гэта тыпу сядзіць італьянскі чыноўнік, абіраючы, якога колеру павінныя быць знакі небяспечнага павароту. Вось, у мяне ж ёсць знакі інфармацыйныя, яны зялёныя ці сінія, правда? Папярэджваючыя знакі, яны чырвона-белыя. А вось небяспечны паварот няхай будуць чорныя. Цікава чаму? О, бачылі зараз, мы праехалі, было дзве машыны Альфа Ромео, а на паркоўцы Рено стаяла. Соненька, родненькая, тёпленькая. Як тебе бракуе узімку. Ды нават у лістападзе ўжо, не ведаю, дарэчы, як у вас там у Кракавах, Гданьсках і так далей, а у нас, канешне, гэты тыдзень быў такі прахалодны, непрыемны. Я б сказаў, нават брыдкі, хутчэй за ўсё. Вось гэтае слово нашае роднае, яно лепш за ўсё падыходзіць пад гэтае надвор'е. Брыдкае. Колькі ўжо? 2 дні ім жала, правда, Анюта? О, зноўку Альфа Ромео заўважылі? Фиат. С культом Рено было, ёп. Это что такое? Монтедоро. Так, стоп. Вось гэта цікавае месца. І Соніка, і касцёл. Ай, просто бляха. Стоп, о. Ось так. Это одна фотка. Треба вверх ляці. Ну, гэта маш... Каб не гэтыя слупы, сабака, бляха. Это было б прыгажэй. А ну, давай дорогу. О, ось так. Супер. Ай, прыгажасць. Ай, красота.
Ну мы, слухайте, по гэтых горах вельмі медленно едем, калі што. 680 километров засталося. Было 800. То бок мы 120 километров ледь сунемся. О, некое старое местечко. Что за ино? Кастельноване Монті. Я по-вашему не разумею. Парма, напереди Парма. Классно, под домами тоннель. She's a itty bitty spider with a itty bitty letter and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better pull out, you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary. Once you daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poison Что там такое? Там мост? А, ну мы на его, коли что, и доедем. Зараз побачим. О, бачите? Это что такое? Я могу з докладністю 99% сказать, что гэты мост будовал мужчина. Ну вось, что это такое? Не ты потребен. Вот это мне потребно. Медиопадана Railway Station. Что? Ты куда там целишь? Калі хто запытаецца, чаму мужчына, дык таму, што толькі мужчына будуе такія формы. Жанчыны звычайна засяроджваюцца на іншых. Zjedź z ronda. Так, сюди, Волоні Вірона. Цікаві розв'язки в Італії, до речі, каб поїхати направо, тобі взятися треба уліво. Ну що, 149 ці як по шаши гэтай? Ну, с грузом тяжковато. О, это что такое? Цікаве место, правда? А, вот это мы здымали оттуда ж. А вот оно что, во! Мы там были, сюда целили. Давайте в таким випадку так и зробимо. Во.
Бліжэй, бліжэй, бліжэй. О, все, знак прапаў. Ну, не-не-не-не-не-не. Вось так. Добра. Знялі. Так, наперадзе петелька. Нам трэба з'язджаць у Верону. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, 590 кілометраў, прыблізна 5 хвілін, то бок мы праз 40 хвілін выканаем задачу гэтую. І у нас застанецца, па сутнасці, толькі вулкан. 40 хвілін, гэта будет 12. Ну, за гадзіну, я спадзяюся, ў 2 месяцы мы паспеем даехаць. Я думаю, правда, ўзяць груз, але зараз больш схіляюся да таго, што груз не трэба будзе браць, трэба будзе вось так на лёгку. Просто без грузу на цягачы туды злётаць на гэтыя 2 вулканы, пафоткацца. Вось. І на сённяшні дзень з Еўротрак сімулятарам будзем завяршаць. О! На небасхіле зорку бачыце? А гэта не зорка, калі што. Гэта была Венера. Так, мне прама павінна быць, не? Слухайце, хутка адпачываць трэба будзе яшчэ. Недзе знайсці сабе месца для адпачынку. Так, сапраўды, мне ў Верону Судзару павінна застацца з правага боку. Так, нешта я газую, хаця можна накінуць, як яго бляха, круиз-кантроль. І спакойна ехаць. Ну што, нас наперадзе чакае начны шлях, хаця пару гадзінаў, таму што стаміны трохі больш за палову ўжо. Мы выехалі, наперадзе ў нас 540 кіламетраў. 100% нам не хопіць, будзем адпачываць, то бок. А зараз 21 гадзіна вечара. Ну, прыблізна о 12 гадзіне нам прыйдзецца ўжо шукаць. Гульнявога часу, калі што. Прыйдзецца ўжо шукаць нейкую зону адпачынку, каб перавесці дух, і ўжо з раніцы зноўку, о, самалёт узлятае. І ўжо з раніцы працягнуць наш шлях. Так, чакай, што за незвычайная дарога тут. Все добра? Ну, спадзяюся, што все добра. Trzymaj się lewej strony. Ja амаль што не чую навігатар. З-за таго, што музыка грае. Трэба будзе паглядзець на ладах, як павелічыць гучнасць. Так. О, я па гэтай развязцы ездзіў задам, колькі памятаю. Пакуль займаўся гэтай віветкаю, каб Pathfinder сабе атрымаць. Ух. Толькі уявіце сабе, амаль 250 гадзінаў страціць рэальнага гульнявога часу на адное дасягненне толькі. Так. Направо мне не трэба, мне прама. Верона, Інсбрук. Так, сапраўды, мне ж праз Швейцарыю у Аўстрыю.
Ведаеце, толькі я ўзгадаў зараз, што калі гэта будзе зона адпачынку наперадзе, а мы акурат пад'язджаем да Альпаў, то гэта трошачкі небяспечна, бо там у Альпах вельмі мала зонаў. Мне падаецца, там пры пераходзе з Італіі ў Швайцарыю будзе. І магчыма, там прыйдзецца пераначаваць на гэтым КПП. Там былі зоны, мне падаецца. Зараз трэба лепш паглядзець на мапе. Сюды. Вось бачыце, шлях які доўгі. Без зонаў ўсё. Так, вось тут. Вось ён на шлях. Вось тут КПП, мы тут і адпачнем. Таму што затым нам прыйдзецца... ну і тут можна, дарэчы. На пункце вагі. Карацей. Можна не хвалявацца, там наперадзе будзе ўжо больш магчымасцяў. Ой, что тут у нас? Ой-ой, не зачапіў, добра. Нейкая сумная мелодія, бляха, аж на сон схіляе, не? Зараз, дякую Богу, музыка пачалася нейкая. Шикоўны тоннель, правда? З ліхтарамі на столі. Круто выглядае. Ну і што ты зрабіў, паскуднік? Перакінуўся перад носам.
Так. Ну что, мы на телепас, правда ж? Давай, отшиняй. Так, едем уперед, пакуль не переедем, да. Амаль до чырвонага стану, у нас там колькі? Адсоткаў 5-10 ёсць яшчэ стаміны. Проезжаем КПП. Спокойно едем далей. Trzymaj się prawej strony, a następnie dalej. Zjedź w prawo. Obliczanie nowej trasy. А, я вагу пропустил, так? Trzymaj się lewej strony. Ale tam mieliśmy nieważne. Да и похеру. Я нешта ў чатик поглядел не ў час. Пропустил, что потребовалось на вагу заехать. Узважиться. Trzymaj się lewej strony. А хлопцы, а вы б ніяк мяне не ведаю, пропустили. Цягнік! Тут дадалі цягнік, яго не было, калі я адкрываў мапу ў гэтым месцы. Можа, месяца 2 таму я тут быў. Бачылі, ён на фоне гары праехаў? Бляха-муха. Ці як там у КВЗ казалі? Бляха ад сандалікаў. Блин, ну як так? І ўсё гэта... О, мы едзем каля яго. Ось ён справа. Але не бачна ні халеру гэтай цемрыве. О, пазяхаць пачалі. То бок стаміліся ўжо. А гэта азначае, што мы ўжо на наступны адпачынак, ой, на наступную зону адпачынка не праязджаем. А паркуемся і адпачываем. Так, глядзім у левы бок. Все, выдатна. Наперадзе Інсбрюк. Мы ў Швайцарыі. Trzymaj się lewej strony. Зараза, я сам позяхаць пачаў. Ты што? Зараз знайдзем табе зону адпачынку, адпачнеш. Trzymaj się lewej strony. Троху сапнеш. Так. Нам сюды, правда. Ось зноўку, каб паехаць направа, трэба ехаць з левага боку. Ось гэтая бляха дарога будаўнічая. Так, пачырванелі. Пачырванелі, вось ён горад, пра які я думаў, і тут ужо хуценька павінна быць зона адпачынку. Я ўсё памятаю, так і было.
Так, поверни мне навигатор, калі ласачка. Так, ось яна зона адпачынку. З левага боку, што? А з правага пасля аплаты. Так, з правага пасля аплаты. Все, мы на месцы. Доехали без прыгодаў. Спокойно, аккуратно. Інспекцыю пройсці. А, гэта не платна, гэта ж інспекцыя, во, вагі. Трэба ўзважыцца. Szukanie nowej trasy. А класна едзеш тут, карацей, і вось дзе вага пад табою коламі там грукаціць. У мяне геймпад такі трык-трык, трык-трык. Клас. Адчуванні суперскія. Ну ось, адпачываем. Выдатно. Кладемся спать. Так, чекай, я не поспел потягнуться. Аж на кости хрустять. Так, Кольки, 194 километра засталось. Эх. Ну, знову професійно, навіть бордюр не зачепив. Слухайте, мы проехали на гэтым цягачы 1100 километров, выканаўшы две задачи. Пры гэтым одна была цяжкая, так? Так, одна ж была цяжкая. Там оверсайзд, надпамерны груз у нас быў, памятаеце? І пры гэтым мы скарысталі менш за 200... Чекайте, трохи больше за 200 литров. 200, там было 800. То бок 349, нет. А, так, 330, ой, 340 литров зараз мы скористали. Нормально экономить гэты цягаш, ничто себе. Вось у паза минулый раз мы были перед Ренохою, на чым мы были? На дафе. Во. То даф, конечно, піў гэтае паліва, як мае быць. Як вам Альпа, до речі?
Не опереджу його перед поворотом, тому кризиться за їм. Стало 63 кілометри, і слухайте, по реальному часі ми навіть уписуємося в той ліміт, який я адресував напередодні виконання гэтага задання. Так. Вот мы до 12 100% поспеем довести. Ой, иди отсюда, паскуда. Trzymaj się lewej strony. Паскуда, ну. Trzymaj się prawej. Коли не заважили у левым люстерку, там машина была. И она просто перекинулась на пас, на яким я был. И уперлась у меня. Собака. Дякую Богу, при гэтым пашкоджанню не фіксуецца. О, мы уже близко 6 километров. Подрапаў мне нового цягача, паскуда. А вось наш Солигорск. А? I want you to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care, shorty beat in the face in the mirror, up in the air. I want you to jump, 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 jump. Up in the air. I want you to jump, jump. Like you trying to get stuck in it. In the air. Так. А где тут поворот направо? Następny skręć w prawo. Что? А, во, бачу, світлофор. Like you trying to get stuck in the air. Skręć w prawo. I want you to jump like you trying to get stuck in the air. If you
Так. Мы на месцы. Так, готово. Може припаркуємося? Хоча б раз у житті, а? Чому б і ні? Вже 100 годин не паркувався. Так, о, нам сюди. Так, викручуємо стерно. Поехали потроху назад. Заломываем. Ну, амаль что. И равняем. Давай. Не отрималася. Так, спочатку ось сюди. Опс, не сюди. Не сюди. І зараз заломуємо уже. І хопля. Готово. Мікеланджело, отримали. Видатно. То, що треба. То, що намагалися зробити. Так, де воно? Ось воно. Сюди. Колір зміняємо на зелений. Готово. Так. Що нас чекає в наступний момент? Нам треба знести два вулкани. Один называется Этна, другий называется Везувий. Что де? Холера його ведає. Так, ось тут у нас что? Ну. А и оно нам не подсвечивает? О, в это я улип. Так. Ведаеце, мне придется ісці до гугла, калі такая справа у нас уже пачалася, как знайсці. Так, ЕТС. Дога. Везувиус. Так, показывай. Так, сапраўды, пад катанне. Гэта у нас будзе што? Этна. Гэта у нас Этна, добра. І Везувий гэта каля Напалі. Каля Напалі? Ой, пробачте. Так, чакай. Сюди. Каля Напалі. А, вось. Фотозона. Так, што і як будзем рабіць в такім выпадку? У нас гадзіна ёсць. Месіна, катанне. Вось што мы зробім. Мы зробім, зараз перанесемся ў Напалі і возьмем груз, які будзе ісці да катання. Так? З Напалі ў катанне. Вось, і мы такім чынам гэта і зробім. Так, але спачатку трэба купіць гаражы на ўсялякі выпадак.
Рома. Та окей же ж. Наполе. Катания. Катания есть, правда? Катания есть, и все. В таким випадку сюди. Ми шукаємо Наполі. І нам треба з Наполі. О, цікаво. Ха-ха. Роутленд, Cargo Sender. А у нас тільки у Наполі. Зрозумів. Кальярі, Боніфачо. Так, а з Катані у таким випадку? Катання. О, ну что это такое? Так, что по мапе у нас? Катания. Вилла Сан-Джованни. Ну что, вот таким выпадком ничего не остается, опроч того, что перенестися. Так, летим у таким выпадку свой гараж у Наполі. И без грузу все это робить. Просто переносимся в Наполи и едем. Тихо, спокойно. Нейтелс. Так, перенеслись. Треба чатик открыть. Мы его закрутили. О, все. Усе як має бути. Так, у таким випадку що ми робимо? Чекай, куди ти крутиш? Ми берем, виставляємо собі маршрут. Маршрут наступний. Сюди, то бок ми гэты две кропки охоплюємо. Так, ну я спадзяюсь, вось тут, напэўна, будзе, правда ж? Вось. Ну, ось куди ти? У сенсі. А, мы по левому боку ж едем. Да, блин. Ты серьезно, чи что? Ты жартуешь? Так, гэта апошняя кропка, таму. Во, мы сюда приедем. И мы проедем праз першую. Чекайте, у нас фотозоны есть тут некие? Нічого нема, мы ось тут есть. Магчыма, мы там спынимся, добра. Так, мне важно, каб мы еще ось сюда заехали. И все. Вибрано цель подорожа. Поехали. Шлях побудований. Мета вядомая. Спочатку мы едем на Везувий, фоткаемся, а потом на Этну. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu. І гэта будзе апошняе дасягненне на сёння, апошняя наша задача. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Так, порт. Цікаве будинок порту, правда? Незвичайне. Так,
Где мы тут, чекай? Jedź prosto, Ага. a następnie skręć w prawo. Это кадровая агенция, так, и там еще у нас некая видеозона. Skręć w prawo. Ось она. Так, зараз повернем отсюль. Чекай, чекай. Зараз я тут розвернуся. О, выдатна атрымалася, супер. Гэта порт, ці што ты нам пакажаш? Порт Неаполя. Зразумела. Што ж у ім такога прыгожага? Распавядзі, мне падаецца, там каля мора гэтыя будынкі жытловыя, яны прыгажэй выглядалі, што гэты порт. Вось бачыце, злева акурат яны выглядаюць прыгожа. Хто быў у Неаполі, хто пацвердзіць, так яно выглядае насамрэч. Але прыгожы горад, правда, не? А, гэта гістарычны цэнтр. Цэнтр, бляха, да халеры цэнтра там. Ён проста пабудаваны на ўзбярэжжы. Але прыгожа выглядае. Мне, слухайце, будынак падобны на некаторыя нашыя вакзалы у Беларусі, правда? Тое самае было ў нас. Нібы адчуванне, нібы італьянскіх гэтых архітэктараў запрашалі, каб пабудаваць гэтыя вакзалы чыгуначныя. О, бачу, ўжо адсюль бачна. Вулкан. Ну што, паехалі? Так, мне куды? Мне направо. Мне направо, о. І сучасныя будынкі ў гэтай частцы гораду. Слухайце, каб далі яшчэ праехаць па гэтай гістарычнай частцы. Цікава, магчыма, не? Так, недзе з правага боку павінна быць. Так, вось ён, Везувій. Трэба знайсці толькі кропку, каб яго сфоткаць. Дакладна не тут. Так, што гэта наперадзе? На што гэта падобнае? На Мазераці? Ну так, здалёк нагадвае нешта Мазераці. Але хіба што не. Плот. Дайце нейкі краявід. Мне вулкан трэба сфоткаць. Цяпліцы. О, ужо бліжэй да існасці. О, мне ўжо залік пайшоў Везувій. Не, чакай, яшчэ не сфоткаў. Трэба сфоткаць. Я, калі што, ў сваім жыцці ніводнага разу не бачыў сапраўднага вулкана. О! А чаму яна тут завецца? Гара. Бля, ну маглі б намаляваць лепш, мне падаецца. Вам так не падаецца? Каб хоць на фоткі выглядаў лепш. А то на гэтым, на кат-сцэне яна выглядала больш-менш яшчэ. Я лічыў, што тут будзе выглядаць значна лепш. Усё, наступны прыпынак Этна. Этна, мы там будзем праязджаць праз яшчэ адну фотазону. Вось там сфоткаем, невядома што, я не ведаю. Хутчэй за ўсё гэта будзе нейкі тэрмінал. Просто будынак нейкі гаспадарчы. Вось, але. Телепас, так. Але,
Мы едем зараз Этна, дарэчы, Этна ж на Сіцыліі знаходзіцца, то бок мы на Сіцылію па сутнасці едзем. Катанцаро. О, усяго 545 кіламетраў, што? З Неапалю на Сіцылію 545 кіламетраў. Жартуеце. Мне з горадні ў Віцебск было 750, бля, а тут 545. Адчапіся, паскуда ты, бляха. І тут знайшла. То бок, каб з горадні пераехаць у Віцебск, я страчу... Чакай, куды мне... Тэлепас... Не. Тэлепас злева быў. Я праехаў у той дзень. Я чаму ведаю, проста я ехаў туды двойчы за дзень. Я з раніцы там уставаў у 4 ці ў 3 гадзіны раніцы і ехаў на Віцебск. Вось, а потым вяртаўся назад яшчэ ўсё за адзін дзень, то 1500 кіламетраў накатаў. І то бок я праехаў далей. Калі б я жыў у Італіі, атрымліваецца, то я б мог сабе дазволіць сесці на машыну і аказацца ў любой кропцы Італіі за адзін дзень, так атрымліваецца. Вы серьезно? Вось так вось усё проста, вось такая маленечкая краіна? Гэта ж бот, ён длинны. Там носок, там як яго, божа, не каблук жа ж, абцас, о, там же ж абцас. Носок, абцас, Сіцылія, Корсіка. І ўсё гэта на працягу аднаго дню? Ёпта, як там з мармурам? У бота абцас ёсць, я пра гэта кажу. Не, мармур, не было ніякага мармура, там быў іншы груз, там быў трактар, трэба было 200 і цыстэрну. Я ўзяў цыстэрну, бо яе трэба было везці ў Салігорск, аўстрыйскі Салігорск. Вось, і... О, прыгожа, слухайце, горы якія файныя. Клас, выглядаюць суперскі. А ну чакай, хачу сфоткаць. Да не цябе, божа, каму ты патрэбен. Так, уздымаемся ўвысь. Так, гэта бачыш, якія шашы тут? Ну бля, ну чаму на фото вось выглядае такім чынам гэта гара? Яна ж тут выглядае лепш, калі я еду. О, дэталізацыя, все так, ай, карцей. Фотомод гаўно. Таму і Везувій выглядаў горш, чым на відэа. Менавіта з-за таго, што гэта быў фотомод. Трэба будзе палазіць па наладах, магчыма, ён і тут ёсць. Шакалы пустэльныя. Басильчата. Басиликата. Чата. Хоп. Я тут ВРВ акурат перед твоим, калі ты прыйшоў зараз, у другі раз ужо, разважаў пра тое, што з Неапалю еду на Этну, якая на Сіцыліі, 545 кіламетраў. Я ўзгадаў, як я ў Беларусі з горадні ездзіў у Віцебск за адзін дзень туды і назад. І ўсяго гэта было 1500 кіламетраў. Там 1430, я ўжо не згадаю дакладна, можа 1570. Ну, нешта такое, карацей. Вось, то бок, атрымліваецца, што сапраўды за адзін дзень усю Італію можна спакойна праехаць, змяніўшы лакацыю.
набуць якую заўгодна. Туды, куды хочаш. Крацей, тое, што я лічыў, што гэты доўгі бот з абцасам і наском, ён сапраўды велічэзны, а па факце не. Па факце, калі ты жывеш у цэнтральнай Італіі, каля Рыму, на працягу аднаго дня ты дзе заўгодна будзеш. Просто сядай у машину і едь. Галоўнае праз Рым не паехаць. Ну так. Бо інакш у корках будзеш зімаваць. Cargo Trust. Catanzaro, Suzzaro, Taranto, Bari. А мы едем у Катанцару. Я не ведаю, дзе гэта, але нам на шляху там будзе гэты горад. Гэта, дарэчы, апошняя задача на сёння. То бок віно вырошчваюць. Так, гэта ж не, гэта, магчыма, аліўкі. Хутчэй за ўсё аліўкі. Але яе добра робяць, смачную, натуральную. Ну і зноўку ён, ну... Што ты там валэндаешся ззаду? Давай абганяй ужо. Зато і сам ляціць. Бачыце, перашкод перад сабой не бачыць. А мне мандат выпісаў, паскуда гэткая. Ну, нейкая вёсачка мясцовая. На дарогу глядзі. You have leveled up. You are now level 59. Legend. Yeah, boy. I'm a legend. Такіх легендаў на гэтых шляхах яшчэ не было, як я. Нішто сабе, ты глядзі, дзе яны сваю вёску пабудавалі, акурат на ўзбярэжжы. Ось гэта мястэчка. Та ж, мы ж прямо едем, правда, нам нікуди не треба. Ну так, по мапі бачу, що прямо. Цілий час просто. О, бляха. Зубы крышить аж, ну, такая музыка.
О, а вось гэта ўжо, напэўна, вінаграднікі, правда ж? Наверсе там бачу алеі, ой, аліўкі. А тут вінаграднікі. Куды ты, сабака? Абагнаў, перакінуўся, бляха, і па тармазах, паскуда. Каб ты ўсё жыццё сваім тварам тармазіў. О! А, гэта мост. Вот что тут за фотозона. Ну, давайте. Як кажуць, заради фоточки. Павацина 2012. Лічы, што новы мост. Laser and charged particle beam weapons. Ну давай, давай, лазь. Во. Супер. Улез. Trzymaj się prawej strony. Jeszcze одна вёсочка на версию. Ой, ой-ой-ой, пробач, нечто я задумался. Trzymaj się teraz. Море, фоткать треба, море фоткать. Ось там маяк ёсть. Грузовик. Ось так. О. Да стой ты. Нервуешь меня. Мы на море. Міжземне море. Что может быть пригожей? Та иди ты. Не сюда треба. А цікаво, чому праз тунель мяне не послали? Чому... Что не так с этим туннелем? Не разумею. Дорога ідзе амаль што паралельна, а мяне чамусьці скіравалі сюды, а не ў туннель. Дзіўна не знаходзіце? А, яно туди кудысьці ідзе. На левый бок. Все, зразумеў. Вилла Сан-Джованни. Рододендрон. А я ведаю, што гэта такое. А я бачу. А я мацаў такое.
Чого чекаєш? Ой, і сюди. Який будинок прихожий. Пальми. Ну так, ми ж уже около Сицилії, повинні бути пальми. О, чекай відеозона. Сюди. Мультик поглядеть треба. Гляді мультик. Слухай, Аню, паглядзі на гэтыя дамы, яны вельмі падобныя, ведаеш, на што мы з табой у Грэцыі бачылі на Аліфкадзе. Такія самыя. Тая ж забудова. Плюс-мінус, канешне. Але ну вельмі падобна. О, наш паром стаіць. Traghetto per Messina. Entrata. Во, бачиш, ось гэтыя будинки один у один. Як на Левкаде были. Усё, поглядели? Поглядели. Давай працягваць нашу вандроўку. Нам трэба на Сіцилію. Мясцовыя такія глядзяць на мяне, прыехаў, пастаяў крыху і сабраўся і зноўку паехаў. Вось прыдурак, кажуць. Гэтыя іншаземцы панаязджаюць, панапярдзяць на сваіх цягачах, паветра папсуюць і з'едуць. Што зробіш? Хопа. І готове. Усё, Месіна, 20 хвилинок усяго. Ось так, паромчик усяго 20 хвилин ідзе. З Італії у Сицилію. Видатно. Trzymajcie lewej strony, a następnie skręć w lewo. Так, мені ж сюди, правда. Ні на сустречний пас же ж. Skręć w lewo. Та не хочу я. Може я прямо хочу. Я не кажу вліво. Ну що, наступний припинок Етна. Цікаво, чому її назвали женським ім'ям? Жіночим іменем. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. У аўтара, хто назваў гэты вулкан Етна, у яго 100% была жонка Етна. І типу характер такі. Вибуховий. О, може, заправди, слухай. Може і теща була. Ти правий, Олександр, може і теща була Етна. Prosto.
Якая доўгая пляскатая платформа. Што ты на яе цягнуў, цікава? Так, колькі? 75 кіламетраў нам яшчэ цягнуцца да гэтага вулкану. Оу, а глядзіце, якое неба пахмурнае. Я сюды ў такім выпадку, што вы ўсе? Як быдла нейкае ў одную шчыліну лезеце. Зацягнутае неба. О, а прикольна было б, дарэчы, калі б яны намалявалі, як выбухае. Як гарыць гэтае этна. Хаця, з аднаго боку гэта цікава, з іншага боку ўсё роўна фотку не зрабіць. Бо гэты фотамод псуе. Так, колькі у нас паліва? Яшчэ на 1260 кіламетраў хопіць. У баку. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. О, нешта такое падобнае на вулкан уперадзе я бачу. Ось, ну прыгожая мясціна, слухайце. А ну, калі проста шлях сфоткаць. Не-не-не, паверні сюды. Давай, давай уверх, ляці. Не, ну ты, конечно, ага. Ну я, оказывается, фоткал с гэтага ракурса, ну-ну. Что уже, 19? Ну, типа, мы атрымалі дасягненне, але... Дзе яна? Зараз прыедзем туды вось на відэазону гэтую. Паглядзім мульцік, можа нам пакажуць. Jesteśmy na miejscu całych zbrodni. Вось яна, мне падаецца. Во, наперадзе. У прамянях вячэрняга сонцу сярод зарасцяў рададэнтрума мы будзем глядзець на этну. Той, хто рабіў кат-сцэны, напэўна, не разумеў, што гэтая дарога мяне не абыходзіць. Вулкан пакажы. Ну вось яна гара, праўда? Вось гэта ж этна павінна быць. А этна ж, яна ж дзейнічае, яна ж не спіць. Карацей, на 8 ракурсаў, бляха, толькі 2 непасрэдна этны. І вось хто прыдумаў, што гэты лэп
які яны сюды ўсунулі. Паглядзіце проста. Гэта так па-беларуску ўсунуць лэп каля прыроднага гэтага явішча. Паскуды. Добра, дарэчы, нам трэба зараз... Чакай, вось так. Нам трэба зараз адзначыцца, па-першае, тое, што мы выканалі ўсё ж такі. Вось яно так. У налады змяняем колер на зялёны. Так. І агульная колькасць дасягненняў у нас ужо 49 хіба што, праўда? Зараз мы гэта спраўдзім, калі што. Вось, я б хацеў Steam, дзе мой Steam? Вось. Так, я спадзяюся, вам бачна, праўда? Бачна. Ідзем да нашых Евротраку. 50. Я забыўся адное. 50 з 98. Добра. Вось дзеля гэтага я і правяраў, што я забыўся на адное дасягненне. Окей. Усё. Па дасягненнях на сённяшні дзень гэта ўсё, хіба што са стрымом буду завяршаць. Так. Вам велічэзны дзякуй за прагляд. Сёння мы зрабілі, атрымліваецца, 5 дасягненняў, правда ж? А не 4, як планаваў я на пачатку. Няхай сабе адное выпадковае, але ўсё роўна прыемна. Вось, так. Ну і што? Што вам яшчэ сказаць? Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце ўкраіну. Мы з вамі яшчэ пабачымся сёння ўвечары на стрымы па SnowRunner. Будзем разам з Вырвай зноўку Аляску аб'язджаць усю. І ўсё. На гэтым тыдні мы яшчэ ў суботу з вамі пабачымся ў відэа чарговым па Construction Simulator. А на наступным пачнем ужо серыю у 4 тыдні прыблізна вечаровых стрымаў. Так што надоўга не развітваюся, прыблізна на 5 гадзінак. Яшчэ раз дзякуй, абняў, прыпадняў, на месца паставіў. Усім пакуль. Bring me back to life.